Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я іх вядоўца Наста Печанькова. У Беларусі чарговыя вучэнні тэрытарыяльнай абароны і народнага апалчэння. На гэты раз яны праходзяць у Гомельскай і Градзенскай вобласцях, у апошняй на мяжы з Літвой. Паводле Міністэрства абароны падчас вучэнняў рэзервісты будуць ахоўваць аб'екты тэрытарыяльнай абароны, а таксама імітаваць захады ваеннага стану з прыцягненнем добраахвотнікаў народнага апалчэння. Мэта манёўру – ацаніць гатоўнасць службовых асобаў да выканання вучэбна-баявых задачаў. До 26 красавіка ідуць тэрытарыяльныя вучэнні і ў Менскай вобласці. На іх вайсковаабавязаных рыхтуюць цытата да выканання задачаў згодна з іх спецыяльнасцямі. У Драгічынскім раёне затрымалі 12 чалавек. Паводле КДБ яны нібыта дапамагалі службе бяспекі ўкраіны. Рабілі тайнікі з выбухоўкай на тэрыторыі Беларусі. Кадры з затрыманнем, якое адбылося ў студзені, паказалі ў сюжэце АНТ. На відэа бачна, што ў аднаго з мужчынаў параненае сцягно. Пасля затрымання ён трапіў у рэанімацыю. Гэта 35-гадовы Дмітрий Капуза з вёскі Сварынь. Паводле следства, мужчына разам з жонкай нібыта на заданні СБУ перапраўлялі мяхі з выбухоўкай з украінскага боку, за што атрымоўвалі, цытата, наяўная ў амерыканскай валюце. У гэтак званым расследаванні паказалі і абвінавачанага ў падрыве расійскіх цягнікоў беларуса Сергея Ерамеева. Ён нібыта забраў выбухоўку у Капуза і пераправіў яе ў Расію, дзе і арганізаваў падрыў. На затрыманых завялі справу паводле артыкулу акт тэрарызму ў складзе групоўкі. Для мужчынаў гэты артыкул можа прадугледжваць смяротнае пакаранне. У Расіі пачалі затрымліваць за бел-чырвона-белую сімволіку. На беларускага актывіста Дмітрия Махова склалі пратакол за выкарыстанне аватаркі з беларускім сцягам у сацыяльнай сетцы ВКонтакце. Заўтра над Махавым пройдзе суд. Мужчыну вінавацяць у дэманстрацыі экстрэмісцкай сімволікі. Татарстан упершыню з пачатку вайны атакавалі беспілотнікі. Дроны ударылі па прадпрыемствах у Алабузе і Ніжнякамску. Пра гэта паведамляюць мясцовыя ўлады. Да! У Алабузе дроны заляцелі на тэрыторыю асаблівай эканамічнай зоны Алабуга. На ёй збіраюць іранскія дроны «Шахед», якімі атакуюць Украіну. У двух будынках мясцовых інтэрнатаў выбіла вокны і дзверы. Пацярпелі прынамсі 12 чалавек. У Ніжнякамску удар прыпаў на буйны нафтахімічны комплекс. Расійскія СМІ паведамляюць, што адказнасць за атаку нясе Міністэрства абароны Украіны. Но кого они думали запугать? Потомков людей, которые в 1815 году брали Париж, а в 1945 году брали Берлин, не получится. У аддзяленні паліцыі памёр нарадзін з Чачэніі Асхаб Успанаў. Яго затрымалі пасля тэракту ў Крокус-Сіці-Холл. Пра гэта выданню агенцтва паведаміла маці загінулага. Чачэнскі апазіцыйны рух «Адат», які першы паведаміў пра смерць, удакладняў, што мужчыну закатавалі да смерці. Паводле руху Успанова затрымалі, калі ён вяртаўся дадому з працы. На прыпынку на яго напалі людзі ў масках, і той, не зразумеўшы, што гэта сілавікі, аказаў ім супраціў. Тэлеграм-канал сцвярджае, што падчас допыту сілавікі зламалі затрыманаму рэбры, хрыбетнік, а на ягоным целе засталіся сляды задушэння і гематомы. Пазней паводле руху сілавікі інсцэнізавалі самагубства Успанова праз павешанне. Маці памерлага гэтай версіі не верыць, ейны сын быў мусульманінам. У горадні затрымалі двух дзяўчын за падпал чырвона-зялёнага сцяга. Здарэнне адбылося 1 сакавіка на вуліцы Сацыялістычнай. Паводле прапагандысту, 22 і 23-гадовыя дзяўчыны ўзялі швабру, абматалі яе папяровым ручніком, падпалілі яго і дацягнуліся да сцяга на адміністрацыйным будынку. На беларусак завялі крымінальную справу за здзек з дзяржаўных сімвалаў. Дзяржаўтаінспекцыя ўзмоцніць кантроль за матацыклістамі. Паводле прэс-службы ведомства, працаўнікі ДПС будуць патруляваць населеныя пункты краіны і прылеглыя да іх дарогі. Агрессивное вождение и дорожное хулиганство будут жестко пресекаться. Будет применен гласный, негласный и смешанный контроль за дорожным движением, в том числе с использованием мотопатрулей. Паводле ведомства, гэтая меры звязаная з павелічэннем колькасці аварый з удзелам матацыклістаў. Гэтак з пачатку года супрацоўнікі МУЗ зафіксавалі 15 падобных ДТЗ. У іх загінулі 3 асобы, яшчэ 16 атрымалі раненні. У Чавузскім раёне адбыўся пажар на малочна-таварнай ферме. У будынку не было людзей, але заставаліся 320 жывёлінаў.
З аднаго памяшкання ратаўнікам прыйшлося эвакуяваць 170 кароваў. Эвакуацыя з іншага будынку фермы не спатрэбілася. У выніку здарэння ніхто не пацярпеў. Пажар пашкодзіў 20 квадратных метраў даху і знішчыў маёмасць у бытавым памяшканні. Цяпер высвятляюць, чаму адбылося ўзгаранне, а таксама ацэньваюць матэрыяльныя страты. Назаўтра ў Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. У краіне прагназуюць дажджы і моцны вецер. Паводле гідраметэацэнтру тэмпература паветра складзе ад 3 на поўначы да 14 градусаў на поўдні краіны. Уначы месцамі чакаюцца навальніцы і мокры снег. На гэтым я з вамі развітваюся. Заахвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.